Хлопчик далі, як онух діду допомог, Владимир Дубовка. Казочка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Казачку гэту ведаюць людзі, ды нагадаць ім лішнім не будзе. Недзе далёка, у вёсцы маленькай, век дажываў свой дзедка старенькі. Старасць не радасць, сядзе ля міскі, так і ліецца з кожнае лыжкі. Пазалівае чысты абрус, так ён і заціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны дзеда старога есці саджалі каля парога. Дзеда старога з міскі шчарбатай так і кармілі мама і тата. Дзедаў унучак, мамін сыночак, ножык узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае. Будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе?» Скрыначка быццам. «Будзе, матуля, гэта карыца. Вырасту я, як вы дзеда старога, вас пасаджаю каля парога. Маму і тату буду карміць так, постнай заціркай, проста з карыцы. Тата на маму, мама на тату. Глянулі моўчкі, хто ж вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Разам з сям'ёю ён і абедаў. Гэта памог так унучак дзеду. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць